Вітаю, гэта выданне навін на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Жыхары і госці Менску сёння могуць адчуць праблемы з транспартам. Цэнтральную частку гораду перакрываюць у сувязі з прыездам у Беларусь Уладзіміра Пуціна і ягоных чыноўнікаў. У ДАІ адзначаюць, што галоўныя магістралі Менску могуць быць часова недаступныя для ўсіх відаў транспарту, у тым ліку для грамадскага. Інспектары папярэджваюць, што кіроўцы, якія не ўлічаць гэтай інфармацыі, могуць у разы павялічыць свой час у дарозе. Візіт Пуціна ў Менск прымеркаваны да 25годдзя гэтак званай саюзнай дзяржавы. Падчас сустрэчы з Лукашэнкам яны абмяркуюць праекты дакументаў наконт бяспекі, у тым ліку саюзную канцэпцыю бяспекі, а таксама стварэння агульнага медыахолдынгу, скасаванне роумінгу ды іншае. У Гумлі адна з гарадскіх паліклінік судзіцца з медыкамі. У справе праходзяць 20 асобаў. Іх абвінавачваюць у нанясенні шкоды. Пазоўнікам выступае Гомельская цэнтральная гарадская клінічная паліклініка. Выданне «Флагшток» высветліла, што сярод абвінавачаных значыцца намесніца загадчыка паліклінікі нумар 6 Вера Драка. Яшчэ адна адказніца Алена Царанкова працавала медсястрой прышчэпачнага кабінету той жа паліклінікі. Выданне дапускае, што прычыны суда над жанчынамі магло стаць знішчэнне дозаў вакцыну ад грыпу і COVID-19. Падобная справа праходзіла ў Гомелі ў сакавіку. Тады адміністрацыю і працаўніку адной з гомельскіх паліклінік асудзілі за знішчэнне вакцыну на суму амаль 2 мільёны рублёў, альбо 535 тысяч долараў. Медыкі шлі на такія захады, каб выконваць паказнікі вакцынацыі, за што атрымлівалі добрыя прэміі. Кіраўніка крымінальнай міліцыі Клімавічаў затрымалі за хабар. Яму пагражае да 15 гадоў зняволення. Адзначаецца, што 44гадовы Александр Кухараў працуе ў сілавых структурах 22 гады. За сваю адданую службу яго сёлета ўзнагародзіў міністр МУС Іван Кубракоў. Цяпер жа сілавіка трымаюць у СІЗА з абвінавачваннем у карупцыі за атрыманне хабару ў асабліва буйным памеры. Суд над Кухаравым пачнецца 9 снежня ў Хоцімскім раённым судзе. У Жыткавічах пасажырскі аўтобус урэзаўся ў перон аўтастанцыі. Фота з наступствамі аварыі апублікавалі ў тэлеграм-канале мясцовай газеты. Паведамляецца, што кіроўца аўтобуса МАЗ не даў рады кіраванню. У выніку ДТЗ ніхто не пацярпеў, аднак моцныя пашкоджанні атрымаў транспартны сродак, а таксама перон. Ад моцнага ўдару абрынуўся дах будынку і блокі пад ім. Яшчэ адна аварыя адбылася ў Столінскім раёне. 21гадовы кіроўца Аўдзі збіў насмерць 49гадовага мужчыну. Той ехаў у сустрэчным кірунку на пазначаным ліхтарамі электрасамакаце. У Віцебску эвакуявалі 3000 асобаў з канцэртнай залы. Праўда, прычынай для эвакуацыі стала нерэальная пагроза, а вучэнні МНС. Паводле сцэнару ведомства, падчас канцэрту адбылося загаранне ў тэхнічным памяшканні за галоўнай сцэнай. Агонь хутка распаўсюдзіўся і канцэртную залу ахапіла дымам. У выніку змадэляванай сітуацыі своечасова спрацавала сігналізацыя, а ратаўнікі аператыўна вывелі ўсіх людзей на вуліцы. Адзначаецца, што адпрацоўванне фіктыўнага пажару адбывалася з удзелам школьнікаў і студэнтаў. Кіраўніка дабрачыннага фонду «Байсол» Андрэя Стрыжака будуць судзіць завочна. Яго абвінавачваюць паводле 15 артыкулаў крымінальнага кодексу, сярод якіх прапаганда тэрарызму і фінансаванне тэрарыстычнай дзейнасці. Завочныя працэсы таксама пройдуць над кіраўніком гуманітарнага фонду «Байхэлп» Алексеем Лявончыкам, Ярославам Лихачэўскім, Алексеем Кузмянковым, Александром Лапко, Александрой Жук і Александром Падгорным. Кіраўнік «Байсол» Андрэй Стрыжак пракаментаваў гэтую навіну на сваёй старонцы ў Фейсбуку. Ну, нарэшце, сядзім з Алексеем Лявончыкам, лічым, у каго больш артыкулаў і тэрмін атрымаецца. Прыемны падарунак на дзень Святога Мікалая. Працуем далей. Віншаванне прымаю ў выглядзе даната на збор дзецям палітвязняў. У Бухарэсці за 2 дня да другога туру прэзідэнцкіх выбараў прайшлі тысячныя пратэсты. Мітынгоўцы выйшлі на вуліцы гораду дзеля падтрымання праеўрапейскай будучыні Румыніі. Удзельнікі акцыі скандавалі «Свабода» і «Еўропа», а таксама мелі сабой сцягі Еўрапейскага звязу і Румыніі. Дэманстранты выказвалі падтрыманне цэнтрысцкай кандыдатцы ў прэзідэнты Элене Ласконі, якая ў другім туры прэзідэнцкіх выбараў сустрэнецца з прарасійскім кандыдатам Калінам Джарджэску. Я прыйшоў сюды з ідэяй, што мы ўсе мусім прагаласаваць за спадарню Ласконі. Джарджэску перамог у першым туры выбараў. Паводле Рады нацыянальнай абароны Румыніі тое адбылося ў выніку, цытата, гібрыдных дзеянняў Расіі. У Вашынгтоне запалілі навагоднія агні на галоўнай каляднай ялінцы краіны. Гэтая традыцыя мае 100гадовую гісторыю і адзначае пачатак святочнага сезону ў сталіцы ЗША. Удзел у цырымоніі апошні раз у якасці прэзідэнта Злучаных Штатаў прымаў Джо Байден. 3, 2, 1. Merry Christmas, everyone.
Шчаслівага раства ўсім з калядамі. Гэтае запальванне каляднай ялінкі адна з улюбёных падзеяў маёй жонкі Джил. Так што яна шчыра шкадуе, што не была тут сёння ўвечары. Merry Christmas, America! З калядамі, Амерыка, з калядамі ўсіх вас. Хай дабраславіць вас усіх Бог. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і беражыце сябе.